Сардэчна вітаю вас, паважаныя слухачы, і запрашаю праслухаць гэты выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка» на беларускай мове. У гэтай праграме мы знаёмся са зместам Бібліі, якая адкрывае нам духоўныя праўды пра Бога, Ісуса Хрыста, Духа Святога і пра нас, людзей. Мы абмяркоўваем біблійныя духоўныя ісціны і імкнемся даведацца, як прыстасоўваць Божыя духоўныя прынцыпы да свайго штодзённага жыцця. Спадзяюся, што ты праслухаеш гэты выпуск праграмы «Добрая вестка» і ў выніку таго знойдзеш для сябе нешта карыснае і практычнае для твайго далейшага ўзросту ў пазнанні Бога і Хрыста, гаворыць Юрка Рапецкі. Отче наш, што ў нябёсах, хай свяціцца імя Тваё, і ў зорах, і ў лёсах, хай прыйдзе валадарства Тваё. Як з патоля, хай Твая ўся ўладарная збудзецца воля, як на небе, гэтак і на зямлі. Хлеб наш надзённы пашлі, жыццядар сёння нам, і даруй нам нашы даўгі, як даруем і мы даўжнікам. Адгарадзі ад нас спакуслівыя лугі, і ў смутны час, і ў цёмныя дні нас ад нячысціка аслані. Не зрушыцца валадарства Тваё, і рушаць рухава ад Твайго цвярдога парога, і сіла, і слава Твае мілаты і лагоды, Айца і Сына, і Духа Святога, цяпер і заўсёды, і на вечнінны вечнін. Амінь. Калі чытаеш Біблію, то даволі хуткім часе прыходзіш да ўсведамлення, што згодна з яе вучэннем, як мы цяпер жывем тут на зямлі, вось гэта будзе мець непасрэдны ўплыў на тое, што мы будзем адчуваць і перажываць у замагільным жыцці. Апостол Павел, прыкладам, звяртаецца да першых хрысціянскіх вернікаў у Галятыі з такой перасцярогай. Не ашуквайцеся, з Богам не пасмеешся, бо што пасее чалавек, тое і пажне. Бо той, хто сее дзеля сваё цела, пажне ад цела тленне, а той, хто сее дзеля духа, пажне ад духа жыццё вечнае. То робячы дабро, не будзем журыцца, бо ў свой час пажнём, калі не аслабеем. Дык пакуль маем час, будзьма рабіць дабро ўсім, а найбольш сваім па веры. У сапраўднасці гэта напаўняе нас суцяшэннем і надзеяй, што тыя, хто несправядліва робіць іншым людзям бяду, атрымаюць сваю адпаведную расплату за злачынныя акты. Біблія гаворыць пра розніцу паміж жыццём паводле жаданняў цела і духа, як мы чулі ў прачытаных словах. Жыць дзеля свайго цела ўказвае на жыццё паводле сваіх грэшных свавольных жаданняў, калі ж жыццё дзеля духа гаворыць пра тое, што мы намагаемся жыць згодна з Божай волі на дабро і сабе і іншым людзям, згодна са споднімі запаведзямі, якія мы сустракаем на старонках Бібліі. Аўтары новага запавету пішуць пра новае жыццё, што даецца таму чалавеку, які калісьці ў сваім жыцці зразумеў, што ён грэшнік або грэшніца перад святым Богом Творцам і мае патрэбу ў дараванні грахоў ад яго. Той пакаяўся і ўвераваў у Ісуса Хрыста, у Христову ахвярную смерць для даравання ягоных грэхоў і цяпер жыве пад кіраваннем Духа Божага, Духа Святога.
Жыць паводле Духа Божага праяўляецца ўсялякімі спосабамі. І сёння мы перагледзім адно месца, дзе апостол Павел дае нам практычную параду аб тым, чаго нам трэба пазбягаць, і замест таго жыць па Гасподняй волі. У пачатку свайго паслання да рымлянаў апостол Павел прыгадвае, як усё чалавецтва з цягам часу пасля стварэння яго пачаў і працягвае адступацца ад свайго творцы Бога. Ён кажа, што калісьці ў далёкім мінулым былі тыя людзі, якія Бога зналі, але з цягам часу яны перасталі яго шанаваць і паважаць як Бога. Яго яны не праслаўлялі, як трэба было б, не былі ўдзячны яму за ягоныя дабраславенні і дары, і людзі сталіся марнымі ў сваіх разважаннях. Значыцца, яны пачалі думаць па-свойму, не лічачы з Богам і ягонымі жаданнямі для іх. Яны зайшлі з сцежкі праведнага жыцця і пачалі жыць так, як ім падабалася. Сказана, што яны сталіся мудрымі ў сваіх вачах, калі ў сапраўднасці падурнелі. Ведаеце, гэта даволі моцны дзеяслоў для апісання чалавечых разважанняў і паводзінаў. Але так піша апостол Павел. Яны агулам перасталі пакланяцца Богу Творцу і замянілі яго ідаламі, якім пакланяліся, што было агідна нашаму Творцу. Яны працягвалі тым больш адварочвацца ад Бога і ягоных шляхоў і выконвалі ўсялякія няправедныя ў Божых вачах акты, і Бог адпусціў грэшных людзей на жыццё згодна з іхнімі жаданнямі. Апостол кажа, што Господ перадаў грэшных людзей сваім ганебным пажадлівасцям і перакручанаму розуму, і яны пачалі выконваць непрыстойныя акты, што і павяло іх у далейшы грэшны спосаб жыцця. Вынікам усяго таго з'яўляецца тое, што многія людзі сталіся подлымі, хлуслівымі і зласлівымі. Калі мы глядзім на канфлікты паміж людзьмі сёння і нават паміж народамі, то бачым, да чаго гэта давяло чалавецтва. Колькі войнаў мы бачым у чалавечай гісторыі, колькі непрыемных спрэчак паміж людзьмі. А ўсё это ў выніку таго, што тыя першыя людзі і паслядоўныя за імі пакаленні людзей пайшлі сваімі ўласнымі бязбожнымі і грэшнымі шляхамі. Шмат з таго, што адны робяць супроць іншых, прыводзіць да момантаў страшэннай пакуты паміж людзьмі. Вось это наша чалавечая дылема, як у шырэйшым маштабе, так і ў меншым, паміж народамі і ў асяроддзі сваёй сям'і. Апісаўшы гэты агульны стан усяго чалавецтва, апостол Павел у пасланні да рымлянаў далей піша, што кожны з нас можа зрабіць падобную памылку ў сваім жыцці. Мы можам асуджаць іншых людзей за іхнюю духоўную слепату, а самі рабіць тое ж самае, а таго ж не заўважаць у саміх сабе. Паводле ягоных словаў, таму няма табе прабачэння ў кожны чалавеча, што судзіш, бо тым, у чым судзіш іншага, ты асуджаеш сябе, бо судзячы, ты робіш тое самае. Ты так лічыш, чалавеча, судзячы тых, што робяць такое, а сам робячы тое ж, што ты уцячэш ад суда Божага? Ці ты пагарджаеш багаццем ягонай дабрыні, спагадлівасці, доўгацярплівасці, не ведаючы, што дабрыня Божая вядзе цябе да пакаяння. Так кажа апостол Павел. І кожны з нас павінен звярнуць адмысловую ўвагу на ягоныя словы. Праўда, большасць з нас скажа, што я не такі благі або благай, як апісвае грэшніка апостол Павел, але думаецца, што мы ўсе скажам, што бываюць тыя моманты ў нашым жыцці, калі мы заўважаем слабасці ў іншых і гатовыя парадзіць такім, як і што трэба рабіць, каб паправіцца, стаць большым нармальным. Але таго ж самога ў сабе нам куды цяжэй знайсці. Я аднойчы пачуў меркаванне аднаго знаёмага мне брата па веры і прапаведніка, што Бог даў нам магчымасць жаніцца або выходзіць замуж
дзеля того, каб нам адкрыліся нашыя ўласныя эгоізм і свавольства. Калі мы ўступаем у шлюбнае жыццё, то хутчэй за ўсё дзеля любові і разумення з боку нашай партнеркі або партнера. Будучы жанатым чалавекам, я магу пацвердзіць меркаванне майго сябра, што шлюбнае жыццё больш за ўсё іншае навучыла і яшчэ вучыць мяне, наколькі я эгоістычны чалавек. Бо не раз хачу аднаго і намагаюся дасягнуць сваёй мэты з жонкай, і толькі пазней разумею, што працуе мая ўласная воля для быццам бы майго шчасця. Слабасць у маёй жонкі шматкроць лягчэй бачу, чымся ў самога сябе. Пакаяцца перед ёю? Ой, як цяжка. Але ж калі Бог праз Духа Святога адкрывае мне мой эгоізм, то я павінен слухацца яго і пайсці да жонкі, ды папрасіць прабачэння ў яе, прызнаючыся, што не так зрабіў, як трэба было. Апостол Павел працягвае папярэджваць нас у патрэбе быць адкрытымі перед Духом Божым, калі ён указвае на нейкія слабасці ў нашым характары і чаканнях. Ён піша: «Але ж з-за тваёй жорсткасці і нераскаянага сэрца ты сам сабе збіраеш гнеў на дзень гневу і адкрыцця правасуддзя ад Бога, які аддасць кожнаму паводле ягоных учынкаў, тым, хто вытрываласцю ў добрай справе шукае славы, гонару і нятлення, вечнае жыццё. Тым жа, хто своекараслівы і не слухаецца праўды, а слухаецца няправеднасці, гнеў і лютасць. Гора і ўціск на душу кожнага чалавека, што чыніць ліхое. І Юдэя, па-першае, і Эліна. Слава ж і гонар, і мір кожнаму, хто робіць добро. І Юдэю, па-першае, і Эліну, бо няма ў Бога зважання на асобы. Паважаны слухачу, не ведаю, як ты глядзіш ды ўспрымаеш словы апостола Павла, але справа ў тым, што мы ўсе аднолькава калісьці дзесьці зграшылі і працягваем грашыць. Трэба памятаць, што чалавечы род, у тым ліку ты і я, мы павінны паклапаціцца аб тым, што Бог патрабуе ад кожнага з нас паасобку. Біблія вучыць, што Бог стварыў нас і адкрыўся чалавецтву перш за ўсё праз выбраны ім народ ізраільцян, а потым праз Ісуса Хрыста, другую асобу трыадзіннага Бога. Думкі і словы Бога былі сказаны некаторым Богам выбраным ізраільцянам і новазапаветным аўтарам, што ім было запісана і цяпер знаходзіцца на старонках Святой Бібліі. І там жа паўтараецца тая павестка, што мы ўсе парушылі загады Божыя аб тым, як трэба жыць. Нам патрэбны Бог, каб атрымаць ад яго прабачэнне грахоў і новае жыццё па веры ў ахвярную смерць Ісуса Хрыста на крыжы. Для Бога мы ўсе дарагія, і Ён хоча, каб мы ўсе прыйшлі да Яго, пакаяліся ў сваёй грэшнасці і прызналіся ў сваёй патрэбе ў духоўным атраджэнні. Гэта здараецца пры той умове, што мы прызнаёмся ў сваёй грэшнасці і асабістых грахах перад Богам і веруем у Ісуса Хрыста як свайго збаўцу, ды працягваем жыць з поўным спадзяваннем на ягоную сілу, якая працуе ў нас праз Духа Святога і вядзе нас да праведнага жыцця. Это не значыць, што мы вернікі і перастаём грашыць, бо наша эгоістычнае «я» застаецца ў нас, але веруючы ведае, што яму не трэба здавацца спакусам жыцця і грашыць. Ён карыстаецца Божай сілай, каб адмаўляцца ад спакусаў на грашэнне. Не заўсёды веруючыя выбіраюць гэтакі шлях, але калі Дух Святы паказвае ім памылковасць іхняга выбару, яны могуць звярнуцца да Бога з прызнаннем свайго граху і атрымаць прабачэнне. Так і пішацца ў першым пасланні Яна Багаслова. Калі мы кажам, што не маем граху, мы самі сябе ашукваем, і праўды няма ў нас. Калі мы вызнаём свае грахі, Ён верны і справядлівы, даруе нам грахі і ачысціць нас ад усялякай няправеднасці. І вось, калі мы ўсё гэта разумеем,
то можемо розуміти, що ніхто з нас не може осуджати інших за грешні вчинки, які вони творять, коли ми самі можемо той самое повторати. Бог усе бачить, що кожен з нас виконує у житті, і Він справедливо осуджає людей за їхні грехи. Ми маємо Біблію і чуємо гэтыя біблійныя правды, і гэта павінна прыводзіць нас да Бога і Христа, каб мы прасілі ў іх прабачэння і дапамогі на праведнае жыццё. А што можна сказаць пра тых, хто Бібліі не мае і нічога не ведае пра Христа і ягоны шлях ратавання ад асабістых грахоў ды грэшнага спосабу жыцця? Апостол Павел адказвае на гэтае пытанне, пішучы: «Усе, якія без закону зграшылі, без закону і загінуць, а ўсе, якія пад законам зграшылі, паводле закону будуць асуджаны. Бо не слухачы закону праведныя ў Бога, а тыя, хто выконвае закон, будуць апраўданыя. Бо калі язычнікаў, якіх няма закону, з прыроды робяць законнае, то яны, не маючы закону, самі сабе закон. Яны паказваюць, што змест закону напісаны ў іхніх сэрцах. Калі сведчаць іх сумленні і развагі, на змену то абвінавачваючы, то і абараняючы іх у дзень, калі Бог будзе судзіць патаемныя людзей паводле майго добравешчання праз Ісуса Христа». Шановны слухачу, заўсёды лягчэй бачыць маральныя слабасці або недахопу ў іншых людзей, куды цяжэй у саміх сабе. У працытаваных словах мы пачулі, што рашэнне аб тых, хто грэшны і падлягае пакаранню або бязгрэшны, не ад нас залежыць. Мы адказныя самі перад сабою. Давайте прымем пад увагу, што гаворыцца кожнаму з нас у прачытаных з Бібліі словах. Ці я выконваю Божую волю? Ці я прызнаўся ў тым, што я грэшнік або грэшніца перад святым Богам, што маю патрэбу ў дараванні грахоў? Калі пакуль што не звярнуўся або не звярнулася ты да Христа з каяннем і верай у Ісуса Христа як збаўцу, у ягоную ахвярную смерць для цябе, для даравання тваіх грахоў, зрабі гэта цяпер. Слово Божие закликае кожного з нас до каяния перед Богом, верования у избавцу Ісуса Христа, до принятия у Сарца Духа Святого по вере. Помолися Богу и попроси Ягоной допомоги у гэтым, каб позбавиться будучего покарания за твои грехи. Памятай, что дарование дается тым, кто так приходит до Бога и Христа. Пазней у посланні до римлянам апостол Павел піша: «Нема цяпер ніякага асуджэння тым, хто ў Христе Ісусе. У Христа Ісуса мы ўваходзім каяннем у сваёй грэшнасці і асабістых грахах, вераваннем у Христа як сваё збаўцу ды хаджэннем за ім да канца жыцця». Хай дапаможа Господ Бог кожнаму з нас гэтак зрабіць, калі пакуль што не зроблена, ды жыць з поўным спадзяваннем на Духа Святого для праведнага жыцця. Амин. Навучи мяне, мой Господь, ва ўсім волю виконвать твою и життем своим свету показать, что тебе я, мой Творця, люблю. Научи мене сярод тисячі, голос чув тільки твой. Научи мене по землі йти, край жаданий за тобой. Научи мене сярод тисячі, голос чув тільки твой. Научи мене по землі йти, край жаданий за тобой. Научи мене у грешном свете жить, как светло твое взяло во мне.
бо вялікі горад немагчыма схаваць, што на ўзвышшы стаіць і жыве. Навучы мяне сярод тысячы, голас чуць толькі твой. Навучы мяне па зямлі ісці, край жаданы за табой. Навучы мяне сярод тысячы, голас чуць толькі твой. Навучы мяне па зямлі ісці, край жаданы за табой. Навучы мяне так жыццё пражыць, каб ад Бога зышла пахвала. Добры верны раб, хутчэй увайдзі ў прысутнасць свайго спадара. Навучы мяне сярод тысячы, голас чуць толькі твой. Навучы мяне па зямлі ісці, край жаданы за табой. Навучы мяне сярод тысячы, голас чуць толькі твой. Навучы мяне па зямлі ісці, край жаданы за табой. Край жаданы за табой, край жаданы за табой. Шаноўны слухач, шчыра дзякую за тое, што праслухаў гэты выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка». Спадзяюся, што пачутае ў праграме было павучальна і падбадзёрыла цябе, ды тым болей паспрыяе твайму духоўнаму росту ў пазнанні Бога і ягонай волі для цябе. Магчыма, у цябе ўзнікла нейкае пытанне? Або ты проста хацеў бы, або хацела б выказацца мне пра пачутае ў праграме? Калі так, то шчыра запрашаю напісаць мне электроннай поштай. Я з задавальненнем прачытаю і, калі трэба, адкажу табе. Мой электронны адрес наступны, які я выказваю па-ангельску і ангельскімі літарамі. grepetsky@gmail.com. Асобнымі літарамі GREPETSKI собачка з хвостиком gmail.com. Зычу табе гасподніх найбагацейшых дабраславенняў і здароўя. Гаворыць Юрка Рапецкі.